Ну што ж, мае дарагія, здарылася тое, чаго я зусім не чакала. У Walmart з'явіліся проста шалёныя зніжкі, і я, вядома ж, не змагла ўтрымацца. У выніку замовіла сабе Эбі. Дарэчы, калі б вы былі падпісаныя на мой тэлеграм-канал, то даведаліся пра гэта нашмат раней. Так што далучайцеся. Я публікую там розныя навіны са свету лялек, а таксама дзялюся спасылкамі на новыя рэлізы і выгадныя зніжкі. Ну што, час вызваляць нашу красуню з палону упакоўкі. Я беру свой самы вялікі і самы нязручны нож, каб нарэшце разрэзаць гэтую упакоўку. Ага, я выявіла, што маю коробку ўжо нехта паспеў пагрызці. Ну што ж, бывае. І вось я бачу ляльку Happy Birthday Эбі. Дарэчы, гэта моя першая Эбі з пакалення G3, наогул першая Эбі ў маёй калекцыі. Таму я вельмі рада яе атрымаць. Даўно хацела дадаць Эбі ў сваю калекцыю, але ніяк не магла вырашыць, якую менавіта выбраць. І вось гэтыя зніжкі нібыта падказалі мне. Усё, час настаў, пара папаўняць калекцыю Эбі. І вось ужо першы сюрпрыз, уся гэтая пухнатая тканіна са спадніцы пачынае заставацца на маіх руках. Таксама я зусім забылася, што Эбі крыху змянілася, таму моя XS-падстаўка аказалася для яе не зусім па памеры. Але мы яе за гэта не асуджаем, проста чапляем яе за ножку і робім выгляд, што так і было задумана. Таксама распакоўваем яе аксесуары. Шчыра кажучы, я лічу, што большасць такіх аксесуараў гэта проста зборшчыкі пылу, але магчыма, у каментарыях са мной нехта не пагодзіцца. Так, першы аксесуар, які я знаходжу, гэта масла для валасоў на целе. Не забывайце, што ў нашай Эбі бацькі еці, таму ўсё лагічна. Наступная гэта вельмі мілая сямейная фатаграфія з яе мамай. Ідзе яе гадаванец. Завуць яго тундра. Далей ідзе пензлік для малявання, яго дрэнна відаць у кадры, таму я дадам скриншот на экран. Ён зроблены з вельмі мяккага пластыку. Наступны аксесуар гэта палітра для малявання. Далей ідзе фарба з хною, і як я разумею, яна патрэбна для таго, каб маляваць вось такія прыгожыя ўзоры на руках. Што ўласна кажучы, Эбі зрабіла, намаляваўшы вось такія прыгожыя ўзоры ў выглядзе сняжынак на руках. Далей я заўважыла, што ў G3 Эбі з'явіліся рожкі, чаго не было ў Эбі першага пакалення. І калі шчыра, мне здаецца, што гэта выглядае вельмі прыгожа. Мне вельмі падабаецца, што гэтая дэталь яшчэ больш падкрэслівае тое, што Эбі з'яўляецца еці. Усе яе аксесуары былі зроблены для таго, каб паказаць нам, што Эбі родам з Гімалаяў, дзе жывуць еці і іншыя монстры. Таму ўсе яе аксесуары так ці інакш звязаны з зімовымі матывамі. Як я разумею, ад лялек з гэтай калекцыі чакаць выдатнай якасці валасоў не варта, таму яны выглядаюць так, як выглядаюць. А цяпер давайце звярнем увагу на яе цягі. Мне вельмі падабаецца, што яны працягваюць зімовую тэму. Яны выглядаюць даволі сімпатычна, таму я смела стаўлю ім 10 з 10. Выглядаюць прыгожа і вельмі эстэтычна, а ў спалучэнні з яе валасатымі ножкамі ўвогуле проста топ. Што ж я магу сказаць пра сваю першую Эбі ў калекцыі? Я вельмі радая, што ўсё ж такі купіла яе па зніжцы, бо за поўны кошт яна, на мой погляд, выглядае даволі плоха. Асабліва, калі гаварыць пра валасы, ну, тут без каментароў. Да і ў цэлым лялька не самая цаваная ў плане адзення і дэталяў. Але нягледзячы на гэта, яна мне вельмі падабаецца. Эбі выдатна пасуе да мае дракулаўры з калекцыі, звязанай з начнымі вечарынкамі. У любым выпадку яна будзе стаяць у калекцыі і радаваць мяне сваім выглядам. Дарэчы, калі ў вас ёсць якія-небудзь парады наконт яе валасоў, абавязкова напішыце ў каментарыях. У інтэрнэце я бачыла, што многія проста перашываюць іх іншым матэрыяламі, таму нават не ведаюць, ці ёсць сэнс нешта з імі рабіць, ці лепш пакінуць усё так, як есть.